Мы пачинаем 14 траўня ў 18:00 на плошчы Незалежнасці. Калі ласка, зрабіце ўсё мажлівае, каб быць там, каб ваши сябры, прыхільнікі таксама там былі. Мы запальваем агонь пратэсту. Потым наши кандыдаты, маючы легальнае прыбыццё ў якасці там пасведчання сябраў ініцыятыўных груп, і кожны з вас, хто мае такое пасведчанне, здолеюць гэты агонь несці па ўсёй Беларусі. Мы не ведаем, ці загарыцца зараз. Потому что зараз люди напалоханыя гэтым коронавірусам, яны яшчэ не маюць надзеі, але мы будзем пачынаць. Мы паглядзім. Будзе першы этап збор подпісаў, потым будзе другі і трэці этап. Все спланавана, мы все ведаем і мы дзейнічаем вельмі абачліва. Толькі ад нас з вами все залежыць. Памятайце, кожны з вас гэта пра сябе. Ад сябе ўсё залежыць. Нас дастаткова мала. Але дастаткова для того, каб павесці людзей, калі сітуацыя саспее. Будьце гатовы для гэтага. Лёс Беларусі залежыць ад нас з вами. Жыве Беларусь!